Але праблема не ў карніках, праблема не ў іх, праблема ў нас. Вот сидзіць з табой чалавек размаўляе, які прэтэндуе на нешта, і не можа па-беларуску звязаць некалькі слоў. І кажа, я люблю Беларусь. Я рады, што гэтыя людзі любяць Беларусь. І рады, што яны артыкулююць гэта і кажуць, што я люблю Беларусь. Але нам трэба зразумець, любоў павінна развівацца, любоў павінна мець учынкі. Это як дзіцёнак, калі ён расце, ён 2 гады, ён ці любіць он маму 2 гады? Ну, конечно, любіць. Но ён можа маму укусіць. Ён можа маму ручкай ударыць. Ну, і 2 гады ты глядзіш, ну, на гэта як бы шаладны, ты ему скажаш, так нельга. Но калі он 22 так робіць, а калі он 52 так робіць, і вот беларусы так робяць. У 52 гады ён можа маму укусіць і маму ударыць ручкай. Ну, казаць, я люблю маму. Вы будете развівацца? Вы будете ісці далей ці не? Не, яны не хочуць. Таму праблема вся ў нас. Самі мы вахлакі. Пакуль мы не зразумеем важнасць беларускай мовы, у нас няма ніякіх перспектыў. Я разумею, што ты, напэўна, апелюеш да маёй гутаркі з Віктарам Бабарыкам.